Вітаю на канале. Дзякуй, што зазірнулі. У нас сёння 6-я частка. Прабачце за адсутнасць, быў пераезд, але мы гатовыя працягваць. Нейкае нам трэба шукаць месца, каб паразмаўляць з Соласам. Ой, пять трошку адвыкла ад таго, якая мыш. Чутлівая такая. Wait, that room wasn't there before, I don't think. Нічога сабе. Это маяк мусіць і можа неяк мяняцца пад нашыя патрэбы. Nev or Harding must have put my pack here. Makes sense. Better place to sleep than the infirmary. Ну Guess I can spare a few moments to unpack my things. Гэта наш пакой цяпер будзе. Давайте паглядзім. Рум-тур. У нас тут ёсць паліцы з кніжкамі, ёсць такая камода, шмат свечак, акварыум. Як вам такі від замест вакна? Нейкі стол, больш кніжак. Ой, а чаму стала... Чаму сталі літары падпісвацца па-расейску таксама? Я цяпер не разумею. У меня няма расійскай клавіатуры, каб ведаць, дзе знаходзіцца літара D. Камон. Ладно, нам трэба журнал. Я думаю, мы і тут можам неяк яго адкрыць. О, у нас ёсць штосьці новае ў розным і ў гномах. Нататкі Хардинг. Яны нават не зразумелі, што гэта кінжал, калі знайшлі яго ў першародным тэйзе. Ён быў падобны на ідал з выразанымі з чырвонага лірыума фігурамі. Варак неяк сказаў, што стараўся не глядзець на яго занадта доўга. Яму здавалася, быццам ён глядзіць на яго ў адказ. Яго брат Бартнард пакінуў ідала сабе і, здаецца, занадта доўга на яго глядзеў. Адчуўшы, што яго розум высхлізгвае, Бартнард прадаў ідала крыквалскаму рыцару камандару Мередыт, а тая перапалавіла яго ў клінок. І гэта не скончылася для яе нічым добрым. Ідал заставаўся ў застылых астанках Мередыт, пакуль некалькі гадоў таму нехта, як мяркуюць Солас, не дастаў яго і не вярнуў яму першапачатковы выгляд. Тады мы і даведаліся пра сувязь ідала з эльфійскімі багамі. Солас ствары заслону з дапамогай лірыумнага кінжала, а зараз збіраецца выкарыстоўваць яго, каб знішчыць яе. Так. Пра жыццё ў маяку. Гэта старажытны палявы дзённік з пярэшчанай філіграннымі рунамі завеснага агню. І хоць для яго напісання выкарыстоўваецца шыфр, зірнуўшы на яго, можна ўбачыць фрагменты запазычанай памяці. Напалоханыя бежанцы-салдаты, шпіёны і навукоўцы перанесліся ў маяк з бібліятэк і лекарняў. Садоўнікі саджаюць даўно зніклыя травы, якія вырастаюць, збіраюцца і марнеюць у імгненне вока. З акна даносіцца рэзкі пах пераганяемых лекаў, і я для ворага ссякаю ў посуд. Ваенная рада спрачаецца да позняй ночы. Без сарамлівасці спяваюцца забароненыя песні, у якіх імёны Іванурысу заменены бруднымі лаянкамі. І нарэшце бурнае меркаванне за шклом, скрозь якое відаць толькі хуткі рух ценю. Прэчка заканчваецца маклівым, але відавочна чакатаецца дакор. Ты іх сюды паклікаў, ты іх і кармі. Наступнае ў нас ліст дадому, неадпраўлены ліст Хардинг яе маці. Моя любімая матуля, пішу табе з Мінратуса, з Тэвентера. Я ў Тэвентары, ты ўяўляеш? Так, тут досыць, якія рвуцца да ўлады чараўнікоў, рабаўладальнікаў і культыстаў, але на іх свет клінам не зышоўся. Бачыла б ты ўсе гэтыя чароўныя агеньчыкі. Я ўжо ўзгадвала, як я больш не працую на інквізіцыю, як раней. Складана растлумачыць, бывае, сумую. Сумую па Скайхолдзе і маім сябрам. Але Шартер застаецца на сувязі, а я працую з Варакам над адной важнай справай. Я хацела б расказаць табе больш,
Хутка, вельмі хутка. Мы ўжо амаль знайшлі таго, каго шукаем. Як толькі ўсё скончыцца, я вярнуся дадому і ўсё раскажу. Можа, якраз паспею да стрыжкі авечак. Вельмі, вельмі люблю цябе. Лейс. Ты так міла. Ой, у нас яшчэ адно ачко даступнае. Я ўжо забыла, куды мы там рухаліся, ці кудысьці наверх. Мне здаецца, я хацела вось сюды, там. Так што нам нічога не застаецца, як узяць гэты скіл і потым так шух-шух-шух-шух-шух і туды. Ўсё яшчэ такі не знайшла, як тут мяняць персонажа на іншага, таму пакуль што мы развіваем рука. Можа, пазней адшукаем. Так, што у нас тут? Шалом. Ну, ён не прыхожы. Скрываць падчас дыялогу. Ну, давайте заўсёды скрываць, таму што не люблю гэтыя вашыя саломы. Так. Ну і ўсё. Вось і весь агляд. А дзе, собственно, ложак? А дзе мы будзем спаць? Ці гэта вось нам мяшок выдалі? Мяшком мы будзем спаць? Нам даюць паставіць нашы рэчы нават так. Varric and his life Люстэрка. lessons. I asked him how we were supposed to stop Solus, and he gave me this. Паглядзі у Take a long, люстэрка. hard look in it, kid. It'll always show the face of a hero who can get it done. Так. Калі хочаш нешта зрабіць, зрабі гэта сам. Гэта самы лепшы шлях, каб нешта атрымалася. О, можна пафлексіць сваімі татушкамі. У нас не такія татуіроўкі для эльфаў. Татуіроўкі у эльфаў это же метка таго, што вы рабы. Это же нас уже Солус кое-чаму навучыў у гэтым жыцці. Ну, типу, татуіроўкі, это просто татуіроўкі. Що ви тут? Ну, у нас змеі набітыя, як бы. У нас репутейшн, детка. Ну, хай Every one будзе of my tattoos победы. is a story. Something I did that's worth remembering. Wonder what I should get when we finish this job. An alluvian? A wolf? I'll figure it out. Окей. Усяго адзін варыянт. Я думала, пасля таго, як мы паразмаўляем пра татуіроўкі, будзе I яшчэ helped a lot нейкі. of Minratha's slaves escape to freedom the night I met Varric. Это па And the Magisters cracked down on нашаму retaliation, бэкграунду. and the Shadow Dragons decided I предыстории. was too much trouble to keep around. Ну, мы асвабадзілі рабоў, мы зрабілі ўсё добра. Таму я We could лічу, have што taken a мы... stand and dared the Magisters to come after us. At least people are free because of what I did. Так? Не трэба шкадаваць пра тое, што ўжо здарылася. A peddler gave me this after I saved his caravan from bandits. He told me the scroll went back to even before Tevinter. Said that elves had a rich history, even more than the rest of us. Ну, я не думаю, што добрыя багіні там супердобрыя і пра тое, што ў іх багацейшая гісторыя, напэўна, гэта так, бо яны як быццам бы дольш існуюць, чым тыя ж самыя людзі. І окей, выберам пра падарожжа. Fancy silks from Olay, statuettes from the wilds down south. Oh, I could have listened to stories all night about places he'd been. Now I'm getting to see some of those places myself. Так.
Гэта найлепшая частка падарожнічаць. І штосьці яшчэ адно засталося. Нейкі праект. The ever-turning orb. My final training project as an apprentice. I spent months finding the precise balance of energy flows to make the enchantment permanent. Чого собі ми хадзілі ў нейкі інстытут для магаў, ці што? Я думаю, універ — це заўсёды лепшы час, My таму... teacher said they'd never seen anyone weave the layers of magic so intricately. But it all just felt right. Right. Цікаво, што было б, калі б мы былі не магам, а кімсьці How do I іншым, і там connect to нейкі Solus? супер меч клалі, sleep ці or- што. Я думаю, так, нам трэба паспаць. Maybe if У I clear my канапу. mind. Ой, сорі. Медытацыя? Я думаю, будзем спаць на гэтай не супер-то зручнай канапе. Лейна зялёнага колера канапы нам такое падабаецца. Медытацыя. Все сабраліся. Back so soon. It must have been worse than I had thought. Да, столькі ўсяго адбылося. Я б не Hello, сказала, што Dreadwolf. хутка. But perhaps I am mistaken. You may be here to correct me, to tell me that my concerns were unfounded. I am, after all, remembered as the god of lies, treachery, and rebellion. Ладно. Не будзем яго Depending on the больш story. And what story shall we tell now? I need to падколваць. know what the gods are planning. You are asking for knowledge no mortal in this world is privy to. If I am to share it with you, I need to know what makes you the right person to lead the fight against Algernon and Як Gillenay. быццам бы у яго ёсць нейкія варыянты кагосьці яшчэ. Я адзіны, хто тут ёсць, так Someone has што... to do something. I may not be the right person for this job, but I'm the only one left. So your call to action is that any attempt is better than none? I met Конечно. Varric when he asked the Shadow Dragons for help with freeing an old friend from Venatori slavers. The Shadow Dragons had a safe plan that wasn't going to work. So you and Varric led an armed rebellion and dealt a devastating blow to the Venatori. How do you know that? You helped Varric pursue me for the better part of a year. It would have been foolish not to learn about who was hunting me. Then you know that if someone has to make a call, I'll do it. I suppose I was not so different when I started. Started what? My rebellion against the Evanuris, the elven gods as you call them. They wish to reclaim their dominion over this world. To accomplish that, they will need two things. First, the Blight. What exists in this world is a bare fragment of its power. The rest is imprisoned, until they release it. Окей. А якія падрабязней у нас ёсць варыянты? Ці... The Blight didn't escape with the gods? Algernon and Gillenane escaped largely empty-handed, fortunately. Most of the Blight is still trapped in the prison I created ages ago. So what we saw at the village, that's them not at full Вайза, strength? навошта ім быў Correct. кінжал? Яны хочуць паўтарыць рытуал Сорласа, напэўна. Разарваць заслону. І ўсё гэта скверна выпусціць. Як мы можам іх спыніць? But we can stop them from freeing the Blight, right? They will need to pierce the veil to reach the Blight's prison. My Lyrium dagger is one of the few artifacts capable of doing Але so. яны зробяць ужо We've already свой. recovered it from the ritual site. Excellent. Then they will have to make their own. Які That ён will give you разумны. time. You said the gods needed two things, and the Blight is the first? What's the second? Followers. They have called themselves gods. And what is a god without worshippers to sing their praises? I'm not going to Хтосьці bend the knee to абавязкова blighted murdering знойдецца. monsters just because their ears are pointed like mine.
I don't think many other elves are going to either. Agreed. Я не думаю, что Algernon их and могут Gillinan care цікавить little for the elves. They will эльфы. find worshippers among those hungry for power. Так, Tyrants and люди, bullies. гномы и все The cruel такое. and the corrupt, who fear their own vulnerability Ми у and seize any Тевентери chance to feel strong. апроч усього. If you hunt them, they will lead you to Algernon and Gillinan. Там хопить магів, які захочуть влади. І не тільки влади. Ладно, дякую тобі, Солос. Thank you. I'll go poke at the cruel and corrupt, and we'll see what we find. The Veravas, the lighthouse Soluvian, can take you anywhere, if you master its secrets. Have you done so? Да, Not покуль ні. yet, but we've got one of the Veil Jumpers working on it. She'll get it sorted, and we'll see how it goes. Yes, I suppose we will. And when you speak with Varric, please tell him that I regret what happened. Стільки варіантів було, що він мог зробити, а він вирішив кинжала йому у серцю тикнуть, ну як би звичайним пробач тут не одробишся. Можем трошку переопрануться. Ого, она может бегать. Конечно, давайте. Можно менять внешний выгляд. Ну, так это клево. Это не обов'язково. Типу, это як у Assassin's Creed Odyssey. Ти мог брати вопротку, яка тобі підходила по статах, але типу міняти лук на любу іншу вопротку, типу, яка тобі просто візуально подобається. Це кльово. Я лишу, що всі мусять гульні так робити. Так, який посох саме... Ну, мені ось гэта з зоркою подобається. Это нейкі базованы, не цікавы. Гэтат пацікавей. Ого, тут такі. Але это нейкі самы фэнсі. Пакуль што захаваем. Так, кинжал наш. Ну, чырвоны. Ну, чырвоны, пакуль што у нас нейкі чырвоны лук. Ну, у нас тут нічога няма. Было б файна, калі была б магчымасць паглядзець адразу, як выглядае рэчы, якія не адчыненыя пакуль што, каб у нас было больш жадання іх адчыняць. Ну, пакуль што у нас выбар невялікі, гэта наша самая апошняя бронька. У ёй і паходзім. Цікава, што ніякую інквізіцыі ты мог по свайму скайхолду маяку хадзіць у адной вопратке, на заданне ісці ў іншай, а тут по факту вопратка, у якой ты будзеш перамагаць драконаў, цмокаў, напрыклад, это будет та самая, якой ты будзеш хадзіць па хаце, ну троху дзіўна. Это што? О, так тут можна кастаміць все як хочеш, типу цікава. Можна пераставіць. І што, ён стаяў там, і цяпер ён стаіць тут. Понятно. Калі у нас адчыніцца больш нейкіх прадметаў, будзе цікавейшым. Так, што нам трэба? Нам трэба паразмаўляць з Варыкам. Давайте пойдзем яго шукаць. Ён быў у лазарэце. Так, нешта я некае глупства зрабіла, да? Нам трэба наверх. Так, вось ён. So Solus told the truth about the gods. На дзіва heard? так. It's bad, Varric. If you'd seen Demeter's crossing. The team needs to act fast. And it can't do that with me leading from a bed. You've got to take point on this. No problem.
А чому нема варіанту, що ми згодні, типу... Ну, давайте тоді пожартуємо. I can't do what you do. I've barely been holding it together in the short time you've been out. You Yeah, don't that's too need to hard. do what I do. You just need to get it done. Rook, when I put this team together, what did I look for? A detective to find the Dreadwolf, and a scout to get us the lay of the land. Exactly the people he'd expect me to recruit. Disciplined, predictable. And then there's you. Remember when we first met, kid? You risked your neck to bring down an entire slavery ring. Pretty much by yourself. I had help. Sure. I got winded about 5 minutes in. You did most of the work. Ticked off a bunch of Minrathous big shots, but you've got a knack, kid. For what? Finding a way through the wildest shit I've ever seen. With a plan that no one expects. On the best day of his life, Solus wouldn't see you coming, Rook. And don't worry. I'll still be here to talk if you need me. Добре. Ну, давайте пройдемся по всех пунктах. Почнем с Хардинг. There is something. When I took over at the ritual site, I had to make a call on who came with me to knock over that statue. It was the first decision I made leading this team, and Harding Ну, а got так hurt би because хтось of it. інше You made a потерпів. decision with the best information you had. Sometimes you do that, and people end up hurt. Or worse. What would you have done? What would I have done? Probably gotten myself killed and failed to stop the ritual if you hadn't stepped in. A good leader isn't someone who never makes mistakes. It's someone who admits when they make one. That's how you earn their trust. Окей, что на конт Солоса? Did Nev tell you about Мы me передадим talking to ему, Solus что and Солос Fade? I выбышился. had some good arguments with Chuckles back in the day. I can't imagine being stuck with him in my head. But how are you feeling about it? Да, нам потрібна його It doesn't matter допомога. how I feel about it. We can't stop the gods without what he knows. And there you go. You don't have to love him to deal with him. He also asked me to tell you that he regrets Принцип, по what якому я happened, працюю на hurting праці. you. I Chuckles is sentimental. He could burn the world down, and the thing that would make him cry is a single flower with blackened petals. Окей, и что наш Demeter's конт Crossing переправим? was awful. While we were there, we found one survivor, the mayor. You left him to fend for himself. Так, Not everyone was happy about my decision. We're just starting out and I'm already losing their trust. The key to earning the team's trust isn't to only make decisions everyone agrees with. It's showing the team Это вам that не they can tell you демократия. whatever's on their mind, even if they think you're full of crap. And know you'll listen. окей. I'll let you get some rest. You're gonna be Пошивай, fine, Rook. Варик. Hey, one last thing before you go. Що такое? I've been racking my brain thinking of contacts who might help us with these gods. You got any ideas? Nothing. But being a leader isn't about having all the answers yourself. It's about knowing who does. Nev has connections to a whole world that Harding and I barely know. Might be worth talking to her. Так, Will do. так і Thanks, зробимо. Varric. Пора шукати нам Anytime. больш. Больш сяброў, больш кампаньёнаў на гэтую прыгоду па знішчэнню багоў. Чел, я уже сошла, я за тебя вообще не турбуюсь. Так, побегли хутенько до Нео. А то нечто одна болбатня у нас. Это что такое? Найс. Некая капітанская броня. Думаю, гэты куфер згубіўся ў цені, нехта вывеў яго да нашага парога. Мне здаецца, ці броня выглядае неяк знаёма, як быццам яе насіў стары сябар Хардинг. Это что? Это броня инквизитора?
Яшчэ адзін нечаканы падарунак. Да маяка прыбыў яшчэ адзін куфар. Ці то нам проста шанцуе, ці хтосьці ў цені відавочна жадае нам добра. Неў. Можа, гэта добрыя эльфійскія багі, яны ж таксама замкнутыя ў цені. І зычуць нам перамогі. Адчыняй. Крыквал, яшчэ адзін знаёмы наш сябручок. Але гэта толькі лук. Ясны, это той, які можна у сваім пакоі памяняць. Майстэрня. Тут мы можам сваё паляпшаць. Сваю вопратку. Таксама можна паляпшаць саму майстэрню. Цікава. Окей. І вось гэта за ўсе тыя матэрыялы, якія мы збіралі. Всё гэта можна і палепшыць. Ну, цікава, што... А чаму нельга палепшыць? Не хапае. Чагосьці не хапае. Ну, я як быццам бы з клінком шмат нашуся. Давайце яго трошку апнем. Гэтую таксама апнем. Я ведаю, я абяцала апаць сельдзінку, ну що сельдзінкі няма. Окей. Так, пакуль што так, не будзем больш тут мець. Hey, Nev. Hi, Wisps. Вітаначкі. Yeah, they're still here. But you're here for leads. You want allies to go after the gods. I've got places to look, if we can get anywhere but all of them. Разумны. Ballara's working on it. What have you got? Let's start with the angles we know. The gods are corrupt magic personified. Who do we hire to fight that? First, the Antivan Crows. Чаму You іх? want to fight gods with assassins? Not just any assassin, their most feared mage killer, the Demon of Virantium. Гэта цябе не Working with засмучвае? a feared mage killer doesn't bother you? As Мы long так as he то doesn't так have a само contract out маем. on us, we're fine. А чым ён заслужыў It's a такую fancy рэпутацыю? name. Can you back it up? That's the question. The demon got his nickname taking out blood mages and Venatori. From everything I've learned, the reputation was earned. I never uncovered his real name, and there's been fewer stories the last few years, but the Crows would know. I can set a meeting with their bosses. Так, добра, давай. As soon as possible. I hadn't planned Я to толькі dawdle. падумала, You said чым the Crows were хутчэй, first. тым лепш, What's а next? яна так і сказала. A trip home. Back to Minrathous. Capital city and heart of Tevinter. Дзе нас An шукаюць empire of шмат mages that knows a Венаторы. thing or two about corrupt magic. And who fights the worst of it? The Shadow Dragons. Good idea. Resist the gods with our own resistance group. If the gods enter the empire, our contacts back home might get something. Так, я думаю, гэта вельмі добра, таму што як быццам бы багі мусяць прям разумець, што Тэвентер гэта такая штука, дзе куча всякай мерзоты, брыдоты людскога тыпу і эльфійскага тыпу таксама, як быццам бы там можна нейкія саюзы драбіць. І нам трэба гэта неяк у свой бок праціснуць. Што ў нас, якія яшчэ? Ну, якія ў нас справы ў мінулым? Years with the Shadow Dragons, and this is the first time we've worked together. Directly. I gather information for the shadows. You might have used one of my leads. And I've heard of you. Што ти I чула? bet everyone heard about the Nessus job. You were right to avoid Minrathous after. More than one Magister wanted your head. It was good work, though. And we've got more ahead. We trained to be the best at countering evil magic. Time to prove it. Were you missing a challenge?
So we talked to the crows in Antiva and the shadow dragons in Mirathas. Окей, I wouldn't почнемо mind з checking двох. in on my Забрав. neighborhood either. If Balara's ready for us. Yeah, Да? should check how things are going. Запитаємо, ці все уже добре у нас з люстерком, ці воно готове до нових пригод. Ой-ой, не падай, коли ласка. Ой, щось я загляделася, не зрозуміла, що шлях так-то униз веде. Маль готова. There. I just have to. Shit. Sorry. Can I help? Чому ви тут no, всі I got it. стовпилися? Mostly. Mirrors are funny things, aren't they? Reflections. They distort reality, no matter what you try. And there's the trick. Control that distortion. У-у-у. Починилася. There you have it. Айшина. What is that place? If I had to guess, it's the Fade. Another part of it, I mean. Didn't Morrigan say this Illuvian could go anywhere? Didn't think that meant elsewhere in the Fade. She called it the Vir of Us. Freedom of ways. I wonder... Не, Морриган не може ошибатися, ви що? If you have an idea what that place is, Balara, share it. We don't have time to waste. Some of the older texts talk about a place in the Fade where all the Illuvians meet. A crossroads where you could travel across all of Thedas in just minutes. Right. We saw something similar when we were chasing Solus. I wonder if it's the same. Він ж криху лепше виглядає. It is alike, and it is not. О, це дух, якого ми вирятували для Білари. Who are you? And how did you get here? The wolf's fang. You carry it now. Old paths. A new journey. Through there. I will wait. Але хто ти, так і не зрозуміла. Well, can't tell if that's a trap or not. Ну, But і... we're short on options. One way to find out. And it didn't feel dangerous, you know? Almost more sad. Одно іншому Just не because something's sad перешкоджає. doesn't mean it isn't dangerous. I can think of an example or two that proves that. And we still don't know what this Illuvian's gonna do. One of us should probably stay behind in case it closes. Good point. Так, Just tell us when you're ready to go, Rook. And Я then we can готова. figure out what's going on. ой, яшчэ. Нотатки аб магічным глушителі. Глушитель стварае рэзананс, процівалеглы рэзанансу цені, таму тут можна жыць. Яшчэ нікога не разарвала на часткі, наколькі мне вядома. Але сустрэчны рэзананс, які стварае глушитель, настроены менавіта на пад гэтую частку цені. Чым мацней выдаляешься адсюль, тым менш эфектыўны глушитель. Існуе тэорыя, што ў кожнага чараўніка ёсць свой унікальны рэзананс. Кожны крыху па-рознаму датыкаецца з магіяй. Ці можна ў тэорыі настроіць глушитель на рэзананс чалавека, зрабіць так, каб ён не мог выкарыстоўваць магію? Калі у нас атрымаецца, мы, напэўна, зможам настроіцца на рэзананс багоў і проста іх выключыць. Выявіць рэзананс якога-небудзь канкрэтнага чалавека складана, для гэтага спатрэбіліся б узоры яго магіі. Патрэбны трэці том збору твораў Харыс. Спытаю прафесара, ці няма гэтай кнігі ў яго. Белара. Так, пісьмо дадому, мы ж ужо чыталі гэта пісьмо, чаму нам не залічыла.
Ліст ад Соласа нейкаму Эльхарнану. Ну нічого, у яго тытулаў як у Дейнерис. Эльхарнану, утаймавальніку сонца, генералу адукаванай арміі, першаму сярод эванурыйсаў, лудару Арлатаны, які прачнуўся на світанку эльфаў. Ад Соласа, які размаўляе з духамі. Правай рукі метал, Фінхарэла і страшнага воўка. Што не маладзее. Я зноў прашу цябе яшчэ раз усё абдумаць. Сцвярджэнне аб тым, што паміж кіраваннем у якасці караля і у якасці бога немарозніцы спараждае пытанне, чаму табе так неабходна атрымаць гэты тытул. Большая частка народа прымае тваё праўленне. Ты закаваў іх целы ў ланцугі. Ці абавязкова закоўваць іх розум. Мы разыходзімся ў меркаванні па многіх пытаннях, але ты павінен разумець, што аблытванне нашага народу такімі заявамі аслабіць іх дух і азмрочыць дзянне твайго кіравання. Твая сіла бясспрэчна. Няхай ёй адпавядае і твая мудрасць. Ну, то бок яны не заўсёды былі злымі. І спачатку яны правілі як каралі, а потым такія, ну, я ўжо не кароль, я ўжо бог. Конечно, ответ яго есть. Нічога сабе. У нас тут цэлая перапіска лістамі, вельмі олдскульна. Соласу, які размаўляе з духамі, правай руцэ мітал, страшнаму, жахліваму воўку. А это нават не ён персанальна адказаў, лол. Наш уладар Эльганан атрымаў тваё пасланне і належным чынам разгледзець яго. Заставайся спакойна і ведай, што наш уладар Эльганан адданы свайму народу і яго дабрабыту і жадае яму жыцця ў міры і дастатку. З павагай. Дэсмал, звязаны кроўю з Эльгананам. Захавальнік яго абрадаў. Ад імя Эльганана, утаймавальніка сонца, ужо некага венца, Арлатана, першага з перароджаных уладара дня і ночы, прачнуўшыцяга на світанку Элвен. Ой, шуся ён сабе яшчэ больш тытулу прапісаў, чым Солас яму. О, нейкі ліст яшчэ ад Варыка ёсць. Ліст адрасаваны Шартар. Шартар, так, мы страцілі след. Але яшчэ не ўсё страчана. Солас пакінуў нам невялікую развітальную запіску, так што я пакуль не здаюся. Можа, я злёгку наіўны, але думаю, што гэтым інквізітар са мной пагодзіцца. Соласа яшчэ можна абразумець. Інакш ён мог бы проста забіць нас, калі меў магчымасць. Ён не абавязаны быў ратаваць яму жыццё, калі збіраў якар, і мог не пераконваць нас Хардан здацца. Я не думаю, што ён хоча гэта рабіць, таму я гатовы рызыкнуць. Так, я памятаю, што не трэба нічога запісваць. Інакш мае словы могуць абярнуць супраць мяне. Варык. Вось так вось. Так, ну з кім мы ідзем? А, яна застанецца Белара. Окей, пачаць заданне. Так, ідзе это мы. Hello again. Зноўку гэта дух. Who are you? A caretaker. I go where I am needed, dweller. Now, I am here. And where is here? The crossroads. То бок ён існуе. Прыгожа. Але неяк вельмі зруйнавана.
help us. I get the feeling this is no place to get lost. The Evanurus hunger for the crossroads. Their influence is spreading. Blight, death, madness. They send their minions to claim this place. Minions. The crossroads is in a time of need, Dweller. I cannot protect you. You don't have to. If you're standing against the gods, then consider us reinforcements. Окей. Цікаво. Ми даведалі, што яна таксама хоча заволодаць гэтым месцам. Трэба даследаваць цяпер гэтую мясціну, але ўжо ў наступной серыі. Прабачце, гэта была адна балбатня. Падзеемся, у наступнай будзе экшн. Да 7-й серыі пабачымся.